Панядзелак 9 снежня. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Не патануць у расейскай бездані. Лукашенко на сустрэчы з губернатарам Ніжагародскай вобласці наракаў на ненадзейнасць расейскіх партнёраў. Кіраўніку расійскага рэгіёну Глебу Нікіціну Лукашенко запрапанаваў супольныя праекты ў суднабудаванні, гандлі, сельскай гаспадарцы і будоўлі. Аднак запатрабаваў у таго гарантыяў, што расійскія партнёры не адмовяцца ад рэалізацыі супольных праектаў. Маўляў, нярэдка расійскі бізнес, цытата, кідае і уцякае ад супрацы з Беларусю. Чарговае гэтак званае памілванне ад Лукашэнкі. Як паведамляе прэсавая служба дыктатара, на волю выйдуць 29 асобаў, 11 жанчынаў і 18 мужчынаў. З іх 17 чалавек маюць інваліднасці, сур'ёзныя хранічныя захворванні. Падрабязнасці ў вечаровым выданні аб'ектыву. Прывабліваюць грошы. Былы віцэ-прэм'ер, а цяпер чалец Савету Рэспублікі Міхаіл Русы апавёў, колькі зарабляюць лукашэнкаўскія чыноўнікі ў рэгіёнах. У эфіры дзяржаўнага тэлебачання Русы адзначыў, утрымліваць чыноўнікаў у сельскай мясцовасці дазваляе заробак 7-8 тысячаў рублёў. Да таго ж ім дзяржава вылучае жытло. Пры гэтым, паводле экс-міністра, на такое могуць разлічваць далёка не ўсе кіраўнікі. Варта зазначыць, што сярэдні налічаны заробак па краіне цяпер складае 2364 рублі. Але гэтая сума фармуецца за рахунак вялікіх гарадоў. На вёсцы заробкі звычайна значна ніжэй. 19-гадовы кіроўца патануў ва ўласным аўце ў выніку дарожнага здарэння ў Воранаве. Трагедыя адбылася напярэдадні раніцаю. Маладзён не справіўся з кіраваннем Аўді. Аўта выехала на ўзбочыну, перакулілася і ўпала ў возера. Кіроўца выбрацца не здолеў. Пазней аўта дасталі з вады супрацоўнікі МНС. У суботу падобная аварыя мела месца і ў Магілёўскай вобласці. Там кіроўцу ўдалося пакінуць аўтамабіль, што з'ехаў у тэхнічны вадаём, але загінула пасажырка. ДАІ заклікае кіроўцаў да максімальнай уважлівасці за стырном. Ападкі і галалёдзіца на дарогах ствараюць дадатковыя рызыкі. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код. Наведзіце на яго камеру вашага смартфона і пераходзьце па спасылцы. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш Тэлеграм-канал. Таксама раю не забывацца на нашу старонку belsat.eu. Але зноў-такі, калі для вас гэта бяспечна. Канец эпохі Асада ў Сірыі. Як паведамляе расійская МЗС, былы прэзідэнт Сірыі цяпер у Маскве, дзе яму надалі прытулак. У самой жа краіне пад кантроль груповак антыасадаўскай кааліцыі перайшлі гарады Тартус і Джабле, дзе размешчаныя расійскія базы. Яны заблакаваныя. Крэмль эвакуяваў вайсковае кіраўніцтва і шукае шляхі вываду асабовага складу і тэхнікі. Тым часам войскі паўстанцаў распачынаюць у краіне працэс перадачы ўлады. Сцвярджаецца, што лідары паўстанцаў і антыасадаўскай апазіцыі дамовіліся пра пераходны перыяд з чыноўнікамі папярэдняй адміністрацыі, каб забяспечыць працу дзяржаўных установаў ды інстытуцыяў. Прадстаўнікі новай улады завяраюць іншыя краіны ў сваёй памяркоўнасці, гатовасці да супрацы і ліберальных зменаў. У вялікія гарады, што адзін за адным пераходзяць пад кантроль паўстанцаў, вяртаюцца сірыйцы, якія вымушаны былі ўцякаць ад рэжыму Асада. На ўездзе ў Дамаск утварылася шматгадзінная чарга. У самой жа сталіцы паўстанцы вызвалілі вязняў турмы Саідналі, якую называлі чалавечую бойняю, праз жорсткія катаванні і здзекі з праціўнікаў рэжыму. Там знайшлі сакрэтныя падземныя паверхі, дзе атрымалі найбольш важных ахвяраў. Паводле праваабаронцаў, за час кіравання Асада у Саіднаі былі закатаваныя каля 30 тысяч асобаў. На кадрах відаць, як з камераў выпускаюць жанчын і дзяцей. У акупаваным расейцамі Данецку ўзарвалі аўта былога начальніка Аленаўскай калоніі Сергея Еўсюкова. Паводле расійскіх медыяў мужчына загінуў, а ягонай жонцы адарвала нагу. Паводле папярэдніх звестак, пад дно прыпаркаванага пазадарожніка заклалі пластыт магутнасцю каля 100 грамаў у тротылавым эквіваленце. Як толькі кіроўца сеў за стырно, адбыўся выбух. Украіна вінаваціць Еўсюкова ў арганізацыі масавага забойства украінскіх ваеннапалонных з батальёну Азоў, якія былі ў Аленаўскай калоніі. 29 ліпеня 2022 года там адбыўся выбух, у выніку якога загінулі 53 украінскія ваенапалонныя. Яшчэ больш за сотню
атрымалі раненні. Смерці Еўсюкова акупацыйныя ўлады гэтак званай ДНР пакуль не пацвердзілі. Украінскія спецслужбы таксама пакуль не ўзялі адказнасць за ягоную ліквідацыю. Прэзідэнта Паўднёвай Карэі зрабілі невыязным. Ва ўправе антыкарупцыйных расследаванняў таксама заявілі, што Юн Сок Йоля могуць арыштаваць у межах расследавання крымінальнай справы аб спробе мятяжу. Нагадаю, што 3 снежня Юн Сок Йоль праз палітычнае супрацьстаянне з апазіцыяй нечакана ўвёў у Паўднёвай Карэі ваенны стан, але неўзабаве адмяніў яго на фоне супраціву парламенту і шматтысячных пратэстаў. 7 снежня парламент паспрабаваў абвясціць прэзідэнту імпічмент, але кіроўная партыя байкатавала галасаванне, у выніку чаго дэпутатам не ўдалося сабраць неабходнага кворуму. Апазіцыя, якая цяпер мае ў парламенце большасць, заклікала да адстаўкі Юн Сок Йоля. На гэты момант праз здарэнне арыштаваны экс-міністр абароны Кім Йонг Хён, які падтрымаў увядзенне ваеннага стану. Вяртанне аднаго з сімвалаў Парыжу. У французскай сталіцы прайшла першая імша ў адноўленым саборы Нотр-Дам. Дзень раней арцыбіскуп Парыжу Лян Ульрых урачыста асвяціў адноўлены сабор і правёў імшу для запрошаных асобаў, сярод якіх быў прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон і лідары іншых дзяржаваў. Цяпер жа Нотр-Дам адкрыты для ўсіх ахвочых. Аднаўленне Нотр-Даму пасля пажару, што ў 2019 годзе амаль цалкам знішчыў сабор, каштавала прыблізна 850 мільёнаў еўраў. Le Seigneur soit avec vous. І ў мяне на гэтым усё. Падрабязней пра галоўныя падзеі дня з каментарамі і аналітыкаю распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.